Выращиванием раслін без грунта у Полесскім дзяржуніверсітэце пачалі займацца яшчэ ў 2015 годзе. На латку з рыбамі, якіх тут паспяхова разводзяць на адпаведнай кафедры, студэнты трэцякурснікі біятэхналагічнага факультэта паспрабавалі вырасціць трускалкі. І атрымалася. Акрылёныя першым поспехам, студэнты і выкладчыкі з 3 розных кафедр адначасова заняліся грунтоўным вывучэннем і практычным удасканаленнем тэхналогій аквапонікі. Мы получили определенный результат при обработке водных растворов, и это за собой потянуло изменения определенных технологий. Вот то, что непосредственно и явилось элементами ноу-хау. Ноу-хау как раз заключается системное. Построение системы первый этап – это управляемого изменения свойств водного раствора, который циркулирует в установке. Потом обработка данных, информации и принятие решений. И выход на технологию. То есть мы начали с технологий, прошли эти все этапы и опять вернулись к технологии. Вынікам такой сінергіі стала стварэнне аўтарскага аквапоннага модуля, які складаецца з устаноўкі замкнёнага водазабеспячэння, дзе вырошчваюцца рыбы і ракападобныя, і гідрапоннага блока з раслінамі, для якіх прадукты жыццядзейнасці водных жывёл сталі карысным угнаеннем. Вопыты праводзілі на зеляніне. Паралельна вырашалі пытанні па імпартазамяшчэнні. У выніку выйшлі на Жабінкаўскі камбікормавы завод і пінскі філіял інтэграла «Камертон», якое занялося вытворчасцю светладыёдных фіталампаў. Это линейка, которую мы с ними изготовили. На данный момент произвели мы тестирование всех данных светильников. Показали на себя очень хорошо, качественная продукция. По сравнению с китайскими аналогами намного лучше. То есть качественный корпус, качественные светодиоды, обработка. Зараз на стадыі праектавання буйная вытворчая аквапонная сістэма для рэсурснага цэнтра «Волма», які дзейнічае пры Рэспубліканскім інстытуце прафесійнай адукацыі. Гатовымі практычнымі распрацоўкамі Полесскага тэхнапарка ўжо зацікавіліся і патэнцыйныя інвестары з ліку мясцовых рэзідэнтаў. Готовится к открытию производства по выпуску озонаторов. Это озонирующее оборудование, которое применяется для стерилизации, которое превращает из воздуха в озон, О3. Сейчас, во время пандемии, особенно очень актуально данное изобретение. Второе, именно аквапоника, части ее также сейчас будут применяться уже на предприятии по выпуску микрозелени. То есть отдельный гидропонный модуль с модулем водоподготовки будет применяться. Уласную тэхналогію паралельнага вырошчвання сама, ціляпі, карпа і зеляніны ў тэхнапарку гатовы прапанаваць і замежнаму інвестару. Вынаходніцтвамі пенчукоў за мяжой ужо зацікавіліся. Але на сённяшняй стадыі перавагу тут усё ж аддаюць айчынным бізнесменам. Для тых, хто возьмецца за інавацыйную альбо імпартазамяшчальную вытворчасць, прадугледжана поўнае бізнес-суправаджэнне і магчымасць карыстання і новымі і прагрэсіўнымі універсітэцкімі распрацоўкамі. З боку дзяржавы такія стартапы абяцаюць падтрымаць прадстаўленне падаткавых прэферэнцый. Тацяна Бдусаім, Дзяна Мішчук, Александр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».